Пакуль я здымаў, паглядзіце, хто да мяне прыскакаў. Ці прыбег, не ведаю. Якая прыгажуня. Паглядзіце толькі на яе. Паглядзелі. Беларускія народныя казкі. Чаму барсук і лісіца ў норах жывуць? Некалі, кажуць, звяры і жывёлы не мелі хвастоў. Адзін толькі звярыны цар, леў, быў з хвастом. Дрэнна жылося звярам без хвастоў. Зімой яшчэ сяк так, а прыйдзе лета, ратунку няма ад мух ды мошак. Чым іх адганяць? Ні аднаго за лета, бывала, насмерць заядалі, а вадні ды сляпні. Хоць гвалт крычы, як нападуць. Дачуўся пра такую бяду цар і выдаў загад, каб усе звяры ішлі да яго хвасты сабе падбіраць. Памчаліся царскія ганцы ва ўсе канцы звяроў склікаць. Ляцяць, у трубы трубяць, у барабаны б'юць, нікому спаць не даюць. Убачылі ваўка, перадалі яму загад царскі, убачылі быка, барсука таксама паклікалі. Лісіцы, куніцы, зайку, ласю, дзіку, усім сказалі, што трэба. Застаўся адзін мядзведзь. Доўга ганцы шукалі яго, нарэшце знайшлі соннага ў бярлозе. Пабудзілі, раскатурхалі і загадалі, каб па хвост спяшаўся. Ды калі гэта было, каб мядзведзь куды спяшаўся? Сунецца ён сабе памаленьку, кульгець, кульгець, усё вакол разглядае, нюхам мёду шукае, бачыць дупло пчалінае на ліпе. Дарога да цара немалая, думае, трэба падсілкавацца. Залез мядзведзь на дрэва, а там поўнае дупло мёду. Замармытаў ён ад радасці ды пачаў дупло выдзіраць, мёд выграбаць, за абедзве шчакі ўплятаць. Наеўся, паглядзеў на сабе, аж усё футра ў мёд ды пархню выпацкана. Як жа, думае, у такой вопратцы на царскія вочы паказвацца. Пайшоў мядзведзь на рэчку, памыў футра і прылёг на ўзгорку сушыцца. А сонейка так цёпла прыпякло, што мішка і не глядзеўся, як салодка захроп. Тым часам пачалі збірацца да цара звяры. Першай прыбегла лісіца. Паглядзела, аж перад царскім палацам цэлая куча хвастоў, і доўгія, і кароткія, і голыя, і пушыстыя. Пакланілася лісіца цару і кажа: « Ясна вельможы цар, я першая адгукнулася на твой загад. Дазволь мне за гэта выбраць хвост, які я пажадаю. Ну, цару ўсё роўна, які хвост даць лісіцы. Добра, кажа, выбірай сабе хвост па густу. Растрыбушыла хітрая лісіца кучу хвастоў, выбрала самы прыгожы, доўгі, пушысты, ды памчалася назад, пакуль цар не перадумаў. За лісіцыю прыскакала вавёрка. Таксама выбрала сабе прыгожы хвост, хоць і меншы, як у лісіцы. За ёю куніца, і яна з добрым хвастом назад пабегла. Лось выбраў сабе самы доўгі хвост з густой мяцёлкаю на канцы, каб было чым ад аваднёў ды сляпнёў бараніцца. Барсук ухапіў хвост шырокі і тоўсты. Конь узяў хвост з адной валасні. Прычапіў, махнуў па правым баку, па левым, добра сячэ. Цяпер усім мухам смерць, заржаў ён ад радасці ды сігануў на свой луг. Апошні прыбег зайка. Дзе ж ты быў, кажа цар, бачыш, у мяне толькі адзін маленькі хвосцік застаўся. Хопіць мне і гэтага, зарадаваўся зайка. Даўжэйшы хвост цяжалейшы, а мне трэба быць лёгкаму, каб ад ваўка ды сабакі ўцячы. Прычапіў зайка сабе куды трэба. А, куртаты хвосцік, падскочыў раз, другі і весела пабег да хаты. А звярыны цар, раздаўшы ўсе хвасты, пайшоў спаць. Толькі адвячоркам прачнуўся мядзведзь. Успомніў, што ён жа мусіў спяшацца да цара па хвост. Зірнуў, а тут і сонца за лес коціцца. Кінуўся ён з усіх ног наўгалоп. Бег, бег, аж змакрэў небарака. Прыбягае да царскага палаца, а там ні хвастоў, ні звяроў. Што ж цяпер рабіць, думае мядзведзь. Усе будуць з хвастамі, адзін я без хваста. Завярнуўся мішка і патэпаў злосны ў свой лес. Ідзе, аж бачыць, на пні барсук пакручваецца, удалым сваім хвастом любуецца. «Паслухай, барсук, — кажа яму мядзведзь, — навошта табе хвост? Аддай яго мне». «Што ты, дзядзька мядзведзь, выдумаў? — дзівіцца барсук. — Хіба ж можна такі прыгожы хвост аддаваць?» «А калі не дасі па-добраму, то я сілою возьму», — буркнуў мядзведзь і палажыў сваю цяжкую лапу на барсука. «Не дам! — крыкнуў барсук і рвануў з усяй сілы наўцёкі. Глядзіць мядзведзь, а ў яго ў лапе палоса барсуковай скуры засталася і канчур хваста. Адкінуў ён скуру прэч, а канчур хваста прычапіў сабе ды пайшоў даядаць мёд. Барсук жа як бегчы, дык бегчы, ад страху месца сабе не знаходзіць. Дзе не схаваецца, усё яму здаецца, што вось-вось мядзведзь прыйдзе, рэшту хваста адбярэ. Выкапаў ён тады глыбокую нару ў зямлі і стаў там жыць. Рана на спіне зажыла, але затое засталася цёмная палоса. Бяжыць аднойчы лісіца, бачыць: нара, а ў ёй нехта храпе, як пшаніцу прадаўшы. Палезла ў нару, глядзіць, аж там барсук спіць. «Што гэта табе, суседзе, наверсе цесна, што ты пад зямлю забраўся?» — дзівіцца лісіца. «Але, лісічка, цесна, — уздыхнуў барсук. — Каб не трэба было яды шукаць, дык і ўночы не выходзіў бы адгэтуль». І расказаў барсук лісіцы, чаму яму на зямлі жыць цесна. «Эге, — падумала лісіца, — калі мядзведзь на барсукоў хвост паквапіўся, то мой жа ў сто разоў лепшы». І пабегла шукаць схованкі ад мядзведзя. Прабегла ўсю ноч, нідзе схавацца не можна. Нарэшце, пад раніцу выкапала нару такую, як у барсука, залезла ў яе, накрылася сваім пушыстым хвастом і спакойна заснула. З таго часу барсук і лісіца жывуць у норах, а мядзведзь так і застаўся без добрага хваста. Мараль кожны знойдзе сам, але я лічу, што мараль у тым, што кожнай дарослай жывёліне патрэбна свая дарослая цацка у выглядзе хвосціка. Ці нейкая іншая мараль, не ведаю. Насмерць заядалі, а вадні ды сляпні. Хоць гвалт крычы, як нападуць. Ага, а кляшчэй ніхто не адмяняў. А!